Вітаю усіх, шановні. Сьогодні ви знаходитеся на онлайн-току з циклу «Права чоловіка у Білорусі і COVID-19». Наша сьогоднішня розмова – це вже третій ток у межах цього циклу. Яна присвячена наставникам режиму, виборам, коронавірусам, системі, взаємодіянню з системою. Гэты цикл наших размоваў, наших токаў актуальных, ён ініцыяваны праваабарончай арганізацыяй Human Константа. Мені зовут Валярына Кустава, я буду мадараваць нашу сённяшнюю размову. Адразу папярэджу, у нас фармат хронометраж нашай размовы 40 хвілінаў. Таксама будзе ісці онлайн, калі не будуць проблемы с интернетом у Фейсбуку, где, магчыма, будут з'являцца пытанні, я буду агучваць. И пасля нашай размовы таксама будзе выкладзена на Фейсбуку Human Константа. И таксама, магчыма, такі канцэнтраваны варыянт гэтай размовы будзе выкладзены дадаткова. Дзякуй вялікі ўсім, што вы знайшлі магчымасці час у цяперашняй непростай сітуацыі і пры вашай занятасці. Прадстаўлю нашым гледачам сёння нашыя гості. Гэта настаўніца, грамадская дзяячка Ганна Севярынец. Вельмі прыемна. Маці 13 дзяцей, грамадская актывістка Вікторыя Онахава-Журавлёва. Дзякую, што далучыліся. І педагог, грамадская актывістка і кіраўніца парталу «Настаўнік.Інфо». Гэта Тамара Мацкевіч. І вам таксама вялікі дзякуй. Наша размова будзе сёння падзеленая на блокі. Немагчыма гаварыць толькі пра каранавірусы, ці толькі пра выбары, ці толькі пра сітуацыю з настаўнікамі. Гэта ўсё вельмі балюча і няпроста павязана ў нашай краіне. Таму пастараемся зрабіць гэта максімальна эфектыўна, нашу размову, і адказаць на самае важнае пытанне. Удзел настаўнікаў у выбарах і, уласна кажучы, в фальсіфікацыях. Ці магчыма было ад гэтага адмовіцца? Ці магчыма было не ўдзельнічаць? Першае моё пытанне да Ганны Севярынец, як чалавека, які працаваў у сістэме і разам з тым заўсёды быў вольнадумным, выказваўся па-за гэтаю сістэмаю. Ці магчыма гэтага пазбягаць? Ці ёсць нейкія лайфхакі і ці ўвогуле гэта рэальна, Ганна? Абсолютно реально, и никаких специфичных лайфхаков для этого нема, отмовляешься и все. Я ведаю, что у апошние выборы, вот жнивенские, некоторые наставники и мне телефоновали, со мной связывались, и про знакомых звертались по допомогу. Коли уже прикладом там на початку жнивня, зразумевши, что отбывается, зразумевши небезпеку и особисто для себе, вот, почали писать, размовлять с ними, так, иншие люди. Некоторые наставники сапраўды спрабавалі ўжо на пачатку жніўня выйсці з камісіі. У гэтым выпадку ні ў кога з тых, з кім я размаўляла, ўжо не атрымалася. Але да таго, безумоўна, все магчымасці не толькі не ўваходзіць ніколі ў склад гэтых камісій, але і выходзіць з іх, ва ўсіх былі. Больш за тое, амаль усе чальцы камісій добра разумелі прыроду таго, што там адбываецца, добра разумелі, што гэта фікцыя, што гэта толькі некі спектакль, тэатр. То бок нельга сказаць, што 9 жніўня нехта сутыкнуўся з нечым незразумелым. Насамрэч, на жаль, гэта было свядома. Дякую вялікі. Не пачула пытання. Дякую вялікі за ваш адказ. У Тамары быў вялікі артыкул пра тое, што ў гэтай складанай сітуацыі ўсе вінавацяць шмат хто з людзей, настаўнікаў. І прывялі вы такі прыклад, што ў партызанскім раёне Менска 37 участковых камісій, 27 з якіх фізічна размяшчаюцца ў школах і іншых навучальных установах. Пры гэтым толькі 3 участковыя камісіі сфарміраваныя супрацоўнікаў школ. А гэта не значыць, што ўсе яны настаўнікі. Атрымліваецца не больш за 8,1% ад агульнага складу чальцоў камісій
партызанскага района Мінска педагогі. Для параўнання з працоўнікаў МТЗ у партызанскім раёне сфарміравана 8 камісій, гэта больш за 20%. Я вельмі папрашу вас, Тамара, агучце, калі ласка, тэзісна тыя пункты, якія вы агучылі ў сваім артыкуле, што рабіць людзям, якія звесткі збіраць па сваіх школах, каб разумець рэальную сітуацыю. Ну, бачите, склалося так, що так як наші комісії звичайно знаходяться у навчальних установах, то громадська думка асоціює наставників з гэтымі комісіями і з фальсифікацією виборів. І люди зараз вельми такі, яны, ну, абазлённыя, можна сказаць, і яны хочуць перакласці вось гэтую віну ўсю за тое, што гэтыя фальсіфікацыі спарадзілі вось гэты хапун, гэтыя рэпрэсіі сталі такім трыгерам, яны ўсё хочуць перакласці на настаўнікаў. І ну, вось гэтую статыстыку я па Менску зрабіла, там, ну, партызанскі раён 8%, цэнтральны раён 12% ад камісій, як былі настаўніцкія. Але вось зараз вельмі цяжка. І настаўнікам, бо яны ўсе, ну, як бы усе ў такіх цяжкім становішчах, яны ўсе, ну, у як бы асоцыююцца з фальсіфікатарамі. Таму я прапанавала вось у гэтым артыкулу да 1 верасня, я не ведаю, ці хтось скарыстаўся ці не, проста бацькам праз бацькоўскія чаты, праз маленечкія ўлёткі, божа там, ну, лінеек там у нас сёлета мала дзе было, распавесці пра гэтую сітуацыю, што, напрыклад, у нашай школе, калі гэта ў 7-й гімназіі, напрыклад, нашая была, там у 7-й гімназіі было 3 камісіі, і ніводная з іх не складалася з настаўнікаў. Наогул не было ніводнага настаўніка ў камісіі. Вось проста, каб пра гэта паведаміць бацькам, каб яны проста супакоілі, ну, не то, што супакоіліся, тут супакоіцца нельга, бо гэта нельга выбачыць тое, што адбылося, каб яны проста гэта разумелі. Потым я было б добра, і гэта яшчэ не позна зрабіць, каб настаўнікі сабралі звесткі, з каго складалася камісія ў іхнай школе. І я думаю, што калі гэтая камісія ў нас у парушэнні законаў робіць, ну, фармуе якоесьці прадпрыемства дзяржаўнае, ну, там трактарны завод, малаказавод і альбо яшчэ штосьці такое. І я думаю, што калі настаўнікі далі б гэтыя звесткі бацькам, то шмат бацькоў яны працуюць на гэтым прадпрыемстве, бо звычайна гэта недалёка якаесьці прадпрыемства ад гэтай школы. І яны і маглі б проста папрасіць бацькоў ну, апавясціць сваё прадпрыемства, а таксама запытацца ў гэтых людзей, якія былі чальцамі камісіі, каб яны распавялі, чаму так здарылася, распавялі, якія на самой справе былі вынікі. І тады б, можа, і бацькі зразумелі, што яны таксама, ого, гэта наша там упушчэнне, што мы не паўплывалі, і несумленныя людзі з нашага прадпрыемства патрапілі ў гэтую камісію. Дякую, Тамара, за вашу позицию, за ваш отказ. Виктория, вы, як маці 13 детей, як неабыякавая грамадзянка, неабыякавы чалавек, якія вы захады прадпрымалі, каб зрэагаваць на гэтую, на тое, што адбываецца, на тое, што адбываецца ў школах, на гэтыя выбары сваімі дзецьмі, уласна кажучы, я ведаю, што вы іх спрабавалі. Была ідэя перавесці на індывідуальны план, ці атрымалася, наколькі складана гэта было? Уключыце Вікторыі мікрафон, калі ласка. Класная руководительница одной из моих дочерей была председательницей комиссии, и я, к сожалению, непосредственно наблюдала за всеми вот этими действиями, которые происходили на многих участках, как наблюдатели не допускали на избирательные участки, как не показывали итоговый протокол. А вот я решила забрать своих детей на индивидуальный план, в том числе и для того, чтобы заявить о своем несогласии с этой системой. И речь идет не только о системе образования. Здесь я очень согласна с Тамарой в том, что нельзя
вешать всю ответственность исключительно на учителей. Мы все, я как родительница в том числе, сделала очень много своим бездействием в какой-то мере для того, чтобы мы в этом месте оказались, вот в этой точке, когда нужно назначить кого-то виноватым. Но мне не хочется снимать с себя ответственность, и я решила, что попытка перевести детей на индивидуальный план, которая не удалась у меня в этом году, будет возможностью привлечь внимание в том числе к этой проблеме. На текущий момент школа отказала мне в индивидуальном, в обучении по индивидуальному плану, и я знаю, что это большая общереспубликанская проблема, когда детей не разрешают забирать на индивидуальный план. Сейчас ужесточились требования, и не только на законодательном уровне, но в том числе и директора не хотят брать на себя ответственность, поскольку я предложила инициативу «Свободная школа» по организации домашних родительских коопераций для обучения детей, я вижу, что многие родители сталкиваются с тем, что у нас нет возможности перевести детей на обучение по индивидуальному плану. То есть школа нам в этой возможности вот на текущий момент отказывает, к сожалению. Вот. И я вижу в большой степени вот в этой родительской инициативе возможность привлечь родителей, вовлечь их обратно в образовательный процесс, осознать, с чем сталкиваются учителя, когда они организуют нам, нашим детям, образовательный процесс, сколько сюда вкладывается силы, ресурсов, времени и вообще, насколько это сложно организованный процесс. И одновременно с этим осознать, что школу необходимо реформировать, что она нуждается в пересмотре очень многих внутренних процессов. Дякую, великі Вікторія. Такі варіанти ось ад маці 13 дітей. Як реагувати на цю ситуацію? Як рятувати дітей? Тепер нейтральна позиція перестає бути попросту позицією у Білорусі. Мені просьба до наших, так само до Ганни і до Тамари. Які варіанти ви бачите реакції неабиякового реагування у межах школи, батьків, дітей, наставників, що можна робити на теперішній момент, каб гэтую політику державну, каб гэтую ідеологію не запустити у школу. Бо ми бачили зараз на 1 вересня приходять там міліціянти, АМАП, вони спробують дітей заполохувати, спробують демонструвати свою силу, спробують показати, ну, чим гэта можа скончыцца, так, для іх бацькоў, як на гэта рэагаваць, што можна рабіць знутры, напрыклад, ці застаючыся ў сістэме, ці адназначны варіант, што трэба з яе выходзіць, Ганна, да вас. Я бачу адну стратэгію для себе, уласна, бо я таксама мама двух школьнікаў. Я не магу сказаць, што гэтая стратэгія нарадзілася ў мяне 9 жніўня. Я прытрымліваюся яе ўсё сваё жыццё ў сістэме. Гэта грамадскае непадпарадкаванне. У маёй працы ў школе і ў школьным жыцці маіх дзяцей ніколі не было, і тым больш цяпер не будзе, ніякай ідэалогіі. Зараз усе дзеці, студэнты масава выходзяць з БРСМ, а маім дзецям і выйсці няма адкуль, бо яны ніколі там не былі. І гэта ніколі не складала для іх, не было для іх праблемай, они там просто не былі. Ну так, там некія дзве гутаркі там з завучам, так, ну, там яшчэ некія такія непаразуменні, але гэта ўсё абсалютна спакойна і ніякіх трагедый не выклікала. Ніхто з маіх дзяцей ніколі не быў ні ў якіх фехтебратах, ні ў якіх піянерах. Яны не ездзілі ніколі ні на хакей, ні на раўбічы. Я ніколі як настаўніца не ездзіла і не вазіла дзяцей. Калі, прыкладам, мяне прасілі падпісвацца на газеты, я падпісвалася на часопіс «Наша гісторыя», на газету «Культура», то бок, ну, гэта проста здаровая пазіцыя здаровага чалавека. На новы час нават апошнім часам я падпісвалася праз школу, таму што, ну, трэба падпіска, ну, вось, я падпісалася. Калі гэта цвёрдая пазіцыя, калі гэта без ругані, без крыкаў, без нейкіх неканструктыўных дзеянняў, калі ты проста кажаш, я вось так раблю. Ну, я не сутыкалася з тым, каб нехта забараніў мне гэта рабіць. І я думаю, што
Сёння, калі сітуацыя вельмі складаная, і калі мы ўсё ж такі ў пэўным сэнсе павінны забяспечыць нашым дзецям ну, нейкі спакой, бо дзеці павінны вучыцца. Яны павінны вучыцца, яны павінны вучыцца ў добрых настаўнікаў, яны павінны мець магчымасць дакранацца да ведаў і гэтак далей. То бок гэта грамадскае непадпарадкаванне і, канешне, бацькоўскі кантроль за тымі людзьмі, якія выкладаюць прадметы. Не толькі фальсіфікатары, калі гэта благі прадметнік, калі гэта амаральны чалавек, калі гэта чалавек, які вы лічыце, не мусіць вучыць вашых дзяцей, трэба патрабаваць ад адміністрацыі памяняць у канкрэтным класе настаўніка, бо ён так-то і так-то і так-то не адпавядае патрабаванням законных прадстаўнікоў дзяцей. Дзякуй вялікі за разгорнутыя адказы. У мяне вялікая просьба толькі трошкі больш тэзісна, таму што не шмат часу насамрэч у нас засталося. Тамара, ці маеце што дадаць, можа быць, пра нейкі іншыя альтэрнатывы? Я хочу рассказать про приклад 23-й гимназии. Наставники, яны скористаліся тым, што у кодексе об адукацыі, ой, наставніка, кажу, бацькі, скористаліся тым, што у кодексе об адукацыі сказано, што бацькі з'являюцца суб'ектамі навучальнага працэса, яны прыйшлі і запатрабавалі, каб выключылі тых настаўнікаў, наогул выдалілі са школы, якія былі ў выбарчых камісіях і сфальсіфікавалі вынікі выбару. І такім чынам і настаўніца матэматыкі, і настаўніца ангельскай мовы, яны ўжо ў гэтай гімназіі не працуюць. Гэта вось такі прыклад, як трэба сябе весці. І яшчэ я хачу сказаць, што, ведаеце, калі Вікторыя распавіла, што ей ну, не далі магчымасці перавесці сваіх дзяцей на індывідуальны план, я крышачку нават абрадавалася. Таму што Вікторыя, вот я ведаю яе як такую неабыякавую маму, якая, ну, вельмі у яе шмат энергіі і жадання палепшыць сітуацыю, і мне было б шкада, каб яна проста вот заняла вось такую пасіўную пазіцыю, забрала дзяцей і вучыла. Мала таго, што мы плацім падаткі гэтай дзяржаве, дык мы яшчэ і выдатковаем дадатковыя грошы свае, а не з падаткаў забіраем на адукацыю дзяцей. І гэта неправільна. Вось. І яна, мне здаецца, што яна зараз зможа, ну, актывізаваць вакол сябе яшчэ бацькоў, згуртавацца з настаўнікамі і палепшыць нашу школу. Не будзем аддаваць нашу школу ворагам. Трэба весці за яе барацьбу. Не аддамо. Выдатна. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Вернемся, напэўна, звернемся да таксама такой актуальнай тэмы, як каранавірус. Маю звесткі на сёння Мінздароўя дае інфармацыю. За суткі ў Беларусі выяўлена 194 новыя выпадкі каранавіруса. 5 чалавек памерла. Ужо ёсць інфармацыя, што ёсць захварэлыя дзеці ў школах. На дадзены момант ваша меркаванне. Як варта развівацца сістэме адукацыі, ці пераходзіць у онлайн, ці там зноў ігнараваць гэта, якія варыянты, якія шляхі, Вікторыя, і як вы таксама рэагавалі пры першым піку, пры першай хвалі каранавіруса на гэта? В середине марта мои дети ушли на домашнее обучение по заявлению в связи с эпидемиологической ситуацией. Я была первой в моем прекрасном городе Пружаны, которая забрала детей. И четвертую четверть дети учились дома. В этом году я предполагаю, что придется повторить вот этот же такой вот способ, таким методом их обучать, потому что в случае, который мы все наблюдаем, когда отрицается проблема, она не решается достаточно должным образом, и поэтому это становится задачей родителей обезопасить своих детей. Я хочу добавить к тому, к той части, которую мы только что обсудили, о том, что сейчас отличная возможность для родителей изучить нормативно-правовые акты, кодекс об образовании, санитарные нормы и правила, которым подчиняются школы, кодекс о браке и семье. То есть как раз вот такой момент, когда нужно немножко в этой сфере юридической себя подтянуть, подковать для того, чтобы понимать, какие у нас на самом деле взаимоотношения с государством и со школой в частности.
Вот, я думаю, что если ситуация сохранится, вот такая тенденция, она сохранится, потому что меры никакие не предпринимаются, то дети уйдут на домашнее образование снова. Дякую. Питание так само до Ганны Северинец. Что робить? Бо есть практика, что в школе, когда дети находятся на онлайн-адукации, альбо яны на хатней адукации находятся, ставятся энки, пропуски, и попросту идет размова про неаттестацию некую, про то, что дети страшивают мотивацию часом, бо им не ставятся отзнаки, в вынику не заносятся. Такая проблема існує, як з ёй быть так само? Ну, что тычется державных школ, то в любом выпадку они будут робить так, как скажет министерство. Что тычется, то ну, мы тут не можем ничего не раить, не думать, не придумывать, потому что, как министерство скажет, так они и будут робить. Что тычется минулой ситуации, какая была в соковику, я не ставила детям энок, я им ставила отзнаки, какие они зарабляли дистанционно, и аттестовала за четверть у всех, кто хотел, чтобы он был аттестован. То бок, все одно можно находить нормальные цивилизованные шляхи. Что ж тычется того, что робить батькам со своими детьми? Ну, снова же, каждый будет вырашать сам. Мои дети так само были на домашнем научании по заяве с соковика. И когда ситуация будет погоршаться, они так само туда уйдут. Ці варіанти забирати дітей у приватні школи на репетиторство. Ось недавно до мене звернулася моя колега і спиталася, ти ведаєш добрих наставників. Ми організувалися з іншими батьками, просто наняли шмат репетиторів класних і будемо таким чином дітей вчити, щоб вони потім у виніку просто приходили, здавали іспити там у школу, наприклад. Ці гэта варіант так само, Тамара, ці забирати дітей у приватні школи. Вогуле цалкам у інший формат. Наогул я выступаю наогул за диверсифікацію нашей адукації. Адзінае, што праблема, што ў нас такая законодаўчая база, якая не спрыяе гэтаму. Ва ўсім свеце з бюджэта грошы ідуць за вучнем, так? І куды бацькі аддаюць сваё дзіця, калі яны аддаюць сваё дзіця ў прыватную школу, то частка бюджэта, які прадугледжан на вучня, яна ідзе ў прыватную школу. Частка бюджэта ідзе ў грамадскую школу, калі гэта грамадская школа. Вось, у нас пакуль што з гэтым праблема, у нас толькі дзяржаўныя школы сабе бяруць частку бюджэта, таму вось я не думаю, што прыватныя школы стануць масавымі, просто таму, што гэта ну, шмат каштуе, а ў нас грамадства не такое багатае. Гэта вельмі ну, такая тэндэнцыя ну, нешматлікая. У нас у кодексе яшчэ няма не прадугледжана такіх, як грамадскія школы. Каб бацькі, вот тое, што вы кажаце, што збіраюць, наймаюць гэтых рэпетытараў, там, напрыклад, пішуць якусьці статут гэтай школы і вучаць самастойна і даплочваюць там настаўнікам, яшчэ якісьці могуць браць якія-то гранты, фонды, сюды там як бы грошы запазычваць іх. А у нас, на жаль, такое ў статуце не прадугледжана грамадская школа. Таму я таксама думаю, што гэта ўсё будзе з парушэннем закону, але я за тое, каб вось зараз настаўнікі, у нас зараз вайна, трэба пра гэта казаць адкрыта. А калі вайна, то законы не дзейнічаюць. Вы бачыце, што робіцца ў судах, вы бачыце, што робіцца ў школах. Абсолютно, ну, як бы без всяких подставов школы позбавляются от прицемповых наставников, самых лепших наставников. Вот Ганна у нас сядет, одна из таких, разумеете? И тому, коли мы зараз будем глядеть вот эту литеру закона, який просто подчас войны не працуя, то ничего у нас не отрымается. Треба робить усё зараз, усё, каб наши дети были абароненыя і каб яны былі адукаваныя, каб яны былі абароненыя ад гэтай вот ідэалогіі, ад прымыцця вот гэтых мазгоў, якая ў школе, ад гэтых цётак, якія там засталіся, самыя горшыя, хлуслівыя у гэтых школах. Таму тут я за тое, каб былі выкарыстаныя ўсе магчымыя спосабы. І тыя, і ў тым ліку тым, той, які вось вы сказалі зараз.
У нас сапраўды зараз ідзе вайна на ўсіх узроўнях, так, і маральным, і эмацыйным, і фізічным, і ментальным. Мы размаўлялі пра тое, што не варта дзяцей, ну, трэба як ахоўваць ад гэтай ідэалогіі, але тое, што зараз адбываецца, не схаваеш. Многія бяруць дзяцей на шэсці мірныя, многім бацькам даводзіцца адказваць на шмат якія пытанні пра тое, што адбываецца з нашай краінай, што адбываецца з іх настаўнікамі, што адбываецца, адкуль гэтыя людзі на вуліцах у чорным і са сцягамі. Вікторыя, як вы тлумачыце сваім дзецям і ці тлумачыце вы гэтую сітуацыю, як вы іх стараецеся ахаваць ад гэтага, ці наадварот расказваць усё як ёсць? У нас в семье это не новость, мы обсуждаем ситуацию в стране всегда и давно, и всякие, все, что происходит, если оно резонирует внутри меня, то я, конечно, обсуждаю это с детьми на разном уровне, со старшими детьми более широко, а с младшими, которые не задают вопросы, не обсуждаю. Если кто-то из детей спрашивает, то всегда отвечаю максимально честно, потому что дети очень хорошо чувствуют фальшь, очень хорошо чувствуют, когда от них что-то скрывают, утаивают, и поэтому это рождает следующие другие проблемы. Я считаю, что мне такой способ не подходит, я за открытый, откровенный, честный разговор в той мере, в которой дети могут его усвоить. Можно я додам? Я просила, как батьков, батьки так само потребовали вот таких открытых размовов у школах. Когда уже у нас есть информационные годины, то как бы это не были годины вот идеологии, альбо там накачки какой-то индоктринации, какой-то каких-то идей, как бы это были годины медиаписьменности, как детей учили читать новины, учили отрознивать пропаганду от информации. Это подчас войны вельми важные навыки. У нас зараз проводятся информационные операции, информационные там, как это называются, уплывы всякие. Тому мне здаётся, что батьки повинны просто зараз зрабить команды разом с наставниками и скористать ну, вот эту ситуацию, как наши дети просто были оборонены информационно в этой войне. Мели вот эти информационные компетенции, медиаинформационные. Вельми классная пропанова, але накольки, вот запытайся у Ганны, это реально, так? Тут вот по тым, что чуешь от наставников, геройство уже тым, как не допустить державную идеологию у головы детей, а накольки реально казать, ну, вот это про гэтую правдивую рэчаіснасць, якая адбываецца зараз на вуліцах наших городов и нашей краіны. Ну, что тычыцца медыаэдукацыі, то вось у спадарні Тамары і з калегамі, якія працуюць разам з ёй побліч, ёсць шыкоўныя просто падручнікі. Мае дзеці зараз зачытваюцца, ну, вось мае родныя дзеці. Сядзяць перыядычна, у мяне ёсць некалькі гэтых кніжак, яны чытаюць, бо гэта ж агульная від медыаэдукацыя, гэта агульная адукацыя, агульныя прынцыпы інфармацыйнай чысціні і крытычнага мыслення. Не при восприятии информации. То бок, тут нема ничего на сам речь такого, что не могла бы дозволить себе нават державная школа. Треба учить детей отрознивать фейки от нефейков, хлусню от правды. И мне подается, что наставник, який взял бы на себе, и батьки, які взяли б на себе такую инициативу, яны б змаглі знайсці такія кропкі сутыкнення інтарэсаў з адміністрацыямі, калі, канешне, гэта адэкватныя адміністрацыі. Ганна, можна я дадам? Тое, што зараз медыаэдукацыя закладзена ў новыя адукацыйныя стандарты для сярэдняй школы, гэта таксама трэба скарыстоўваць настаўнікам, калі яны пакажуць вось гэтую паперку міністэрскую, то скажуць, ну, прабачце, мы выконваем стандарты, а не нічога, вы нам не можаце забараніць, мяняйце заканадаўства.
Дякую вялікі. У мяне зараз просто просьба да кожнага з нашых прамоўцаў. Мы вельмі істотныя тэмы ўжо абмеркавалі. Можа быць, выказаць рэкамендацыі кожны са свайго боку да бацькоў, да настаўнікаў, якія вы ўжо паспяхова ажыццявілі на сваім досведзе, якія першыя крокі магчыма рабіць, каб вось паляпшаць нашу цяперашнюю сітуацыю. Напрыклад, тым, хто, умоўна кажучы, раней быў нейтральным у нашым грамадстве, і цяпер ужо зразумела, што нейтральнай пазіцыі няма, чорнае і белае, яно відавочна. Вось якія першыя крокі можна зрабіць апроч таго, каб азнаёміцца з усімі кодэксамі, так, і аб навучанні, і сямейнымі. Што яшчэ, куды рухацца? Ці можа быць ёсць нейкія арганізацыі, ёсць нейкія сайты, так, апроч там настаўнік інфо, ці нейкія крокі проста? Калі ласка, Вікторыя. Мне кажется, что нужно начать с того, чтобы признать, что невозможно не заниматься политикой. Потому что если мы не занимаемся политикой, то ей занимаются люди, с которыми у нас не совпадают наши интересы. И это самое главное, мне кажется, в текущей ситуации признаться, что это касается каждого. И что основное, что мы можем сделать для наших детей, это быть честными с собой. Вот я думаю, что здесь еще до всяких сайтов, до всяких каких-то информационных ресурсов нужно посмотреть внутрь себя и понять, что вообще с нами сейчас происходит, какой я человек, что я показываю своим детям, на кого они смотрят, когда они смотрят на меня. Вот мне кажется, что это первостепенное, вообще это первичное, что мы должны сделать для наших детей. Дякую, великий Виктория. Ганна, калі ласка. Я абсолютно подтримаю Викторию и хочу сказать, что до того, как мы не будем решать некие тактичные питания, мы повинны зрозуметь, то, что зараз отбывается, это проблема морали. Это проблема морали у семьях. Мы бачим, что зараз ситуация в нашей державе нагадывает абьюз, семейный гвалт. Это просто калька, просто люстра. И тому мы повинны все разуметь, что мы у своей семьи не повинны допускать гвалту, тиску, не повинны допускать хлусни, не повинны манипулировать ни детьми, ни один одним. Мы повинны зразуметь, что зараз боротьба не политичная. Зараз боротьба иде моральная. Гэты старый свет патриархальный с ягоной вывороченной моралью, жудасной, заснованной на гвалте, на подпорядковании, на послухмянности, як каштовности. А мы зараз ломаем это все на зусім іншыя каштоўнасці, на роўнасць правоў, на справядлівасць, на праўду, на адсутнасць ціску. І таму мы павінны сачыць самі за сабой, не патрабаваць ад дзяцей некрытычнай паслухмянасці, не патрабаваць ад дзяцей маўклівасці, не быць з імі хлусамі. Вось з гэтага ўсяго пачнецца, павінна пачынацца шлях да перамогі. О, гук пропав, Валерина. Дякую, великий Ганна. Калі ласка, слово вам, Тамара. Угу. Я першое хочу сказать, что сапраўды у часе пераменаў ёсць вялікі плюс, что моральныя каштоўнасці становяцца зноў важнымі. І вось ёсць у нас зараз шанец пазбавіць нашу школу ад хлусні і халуйства, на якіх яна трымалася. І таму мне б, што б я хацела сказаць, ну, напрыклад, адміністрацыі школаў. Ад яе зараз патрабуюць пазбавіцца ад неправільных настаўнікаў. Лукашэнка сказаў, трэба іх выдаліць са школы. Калі ласка, дырэктары школы, намеснікі, ўсе адміністрацыя там, я не ведаю, ад каго гэта залежыць, калі ласка, не будзьце выдатнікамі, не выконвайце вось гэтыя загады. Яны, па-першае, незаконныя, другое, яны амаральныя. А зараз мораль – гэта тое, што важна. Яшчэ адна тэндэнцыя такая небяспечная, якая мне не падабаецца, што вось адразу пасля 9-га, да, вось
похиснулася вось гэтая вось, ну, глыба, гэтая вось, ну, ідэалогія. Я бачыла тых настаўнікаў, тых дырэктароў, якія фальсіфікавалі выбары, яны плакалі, яны баяліся, яны былі дэмаралізаваны. Зараз яны зноў сталі падымаць галаву. Ім здаецца, што можна ўсё вярнуць назад. Назад нічога не вернеш. Можа, яны могуць выдаліць настаўнікаў, якія ім не падабаюцца, набраць там паслухмяных такіх непрафесіяналаў, якія будуць падпарадковацца, але ні бацькі, ні вучні ўжо больш не будуць такія, як яны былі. Іх не ўдасца вот назад загнаць у тую школу хлусні. Хлусня – гэта дзяржаўная ідэалогія была цалкам на хлусні ў нас пабудавана. Ужо не ўдасца. Таму настаўнікам я раю все ж таки змагаться за свое место. Шмат кто сошел со школы. И мне так само шкода, потому что все ж таки мы повинны боротьбу за нашу школу вести. Давайте, коли вас будут выдалять, гуртоваться. Не ходите один до директора. Возьмите коллегу, напишите у батьковский чат, возьмите батьков, придите разом. Адразу з вамі будзе іншая размова, бо гэтыя дырэктары, гэтыя труслівыя, хлуслівыя адміністрацыя, яны не возьмуць на сябе адказнасць вось так пры сведках падпісваць сабе прыгавор, так? Па-трэцяе, што бацькам параіць? Бацькам таксама ад вас зараз залежыць больш за ўсё, больш, чым ад адміністрацыі, больш, чым ад настаўнікаў. Бо настаўнікі адміністрацыі адзіныя, на каго могуць спасылацца гэта на вас. Яны скажуць, мы б з радасцю выдалілі гэтых настаўнікаў, якія ў нас чэсныя, так сказаць. Але от паглядзіце, бацькі не дадуць. Ну, яны ж з вілымі прыйдуць і нас тут скінуць, разумееце? Таму бацькі, і мне вельмі зараз падабаецца, што бацькі гуртуюцца. Я не ведаю, як у рэгіёнах, але ў Менску я бачу, як яны ідуць у школу, як яны патрабуюць у настаўнікаў іх дзяцей пазбавіць вось гэтых вот класных гадзінаў ідэалогіі, хакею, футболу і ўсяго гэтага. Як яны патрабуюць выдаліць тых настаўнікаў, якія хлусілі, якія фальсіфікавалі выбары. Ну і ўсё зараз залежыць, наколькі нашае грамадства вось будзе згуртаванае і будзе паміж сабой узаемадзейнічаць. Таму што я кажу, што самая страшная тэндэнцыя, што яны зноў нас хочуць падзяліць і паасобку кожнага прыхлопнуць. Вось калі мы зараз гэта не дадзім зрабіць, то ну, у нас будзе шанец. Дзякую, вялікі Тамара. Хачу падзякаваць усім сённяшнім гасцям. Вы напраўду цудоўныя. Здорава, што вы ёсць, вы неверагодна матывуеце. І дзякую вялікі за ўсе вашыя парады, якія вы агучылі. Я думаю, яны рэальна прыдадуцца, і яны абсалютна практычныя да выкарыстання і ажыццяўлення. Нагадаю нашым гледачам, сёння нашымі госцямі былі настаўніца, грамадская дзяячка Ганна Севярынец, маці 13 дзяцей, грамадская актывістка Вікторыя Онахова-Жураўлёва і Тамара Мацкевіч, педагог, грамадская актывістка, кіраўніца парталу «Настаўнік інфо». Заклікаю пісаць нам і прапановаць наступныя тэмы, глядзець нашыя токі і не быць абыякавымі. Дзякуй.